Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі, і сёння, як звычайна, мы абмяркоўваць усё будзем гэта і не толькі у нашым штотыднёвым эфіры Еўрарада з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук Павлом Усавым. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, давайте ўсё ж таки пачнем з самай актуальнай, самай шакуючай навіны, якая прыйшла сёння ноччу. Гэта атака расійскіх дронаў па Польшчы, па тэрыторыі Польшчы. Калі раней і заляталі адзінкавыя дроны, і гэта можна было спісаць на нейкай выпадковасці, там згубіўся ці яшчэ што-небудзь, то сёння па розных звестках, ось зараз Жэч Паспаліта піша пра 23 дроны, якія заляцелі на тэрыторыі Польшчы. Гэта что? Як гэта ўспрымаць? Як гэта бачыцца? Як вы ацэньваеце эту ўсю сітуацыю? На дадзены момант я ацэньваю гэта як спланаваную правакацыю з боку Расіі пад прыкрыццём удару чарговага масіраванага па Украіне. Група дронаў праз частковую тэрыторыю Беларусі, часткова тэрыторыю Украіны заляцела ў Польшчу, і мэта гэта правакацыя як палітычная, так і стратэгічная. Перш за ўсё, канешне ж, ацаніць рэакцыю сіл НАТО, СПА і Польшчы і НАТО у крытычнай сітуацыі. Хаця шкоды вялікай гэтыя дроны не нанеслі, большасць іх была знішчана, але тым не менш з тых інфармацый, якія ёсць, адзін дрон упаў на жытловае памяшканне, ахвяраў няма, але тым не менш гэта, канешне, паказчык таго, што інтэнсіўнасць вось гэтых залётаў на тэрыторыю краінаў НАТО павялічваецца, і Расія, яшчэ раз кажу, выкарыстоўвае гэта ў стратэгічным сэнсе як ацэнка ступені эфектыўнасці абароны НАТО і асобных краінаў, ну а таксама дасягненне пэўных палітычных мэтаў, справакавання, напрыклад, крызісу ў той жа Польшчы, дзе і так даволі, як мы бачым і назіраем, няма ўнутранага палітычнага кансэнсусу. Сітуацыя ў шмат якіх пытаннях, асабліва, напрыклад, па пытанні Украіны, дапамогі, апошняе вета прэзідэнта Навроцкага адносна дапамогі сацыяльнай, медычнай для украінцаў, якія не працуюць у Польшчы, яна выклікала розныя спрэчкі, розныя рэакцыі, розная камунікацыя, але тым не менш гэта спрычынілася да напружанасці. І вось такія атакі, яны таксама могуць выкарыстоўвацца для ўзмацнення вось напружанасці паміж кіроўнай партыяй, так, кааліцыяй і апазіцыі, якая ўвесь час крытыкуе дзеянні ўраду як неэфектыўныя ва ўнутранай палітыцы, міграцыйнай палітыцы і ў пытаннях бяспекі, і гэта яшчэ раз можа справакаваць нейкую канфрантацыю і ў грамадстве падзеленым, якое падзеленае, і у палітычнай сферы. І потым можна перайсці на другі ўзровень, гэта эфект, які адаб'ецца на іншых краінах НАТО, псіхалагічны эфект. Мы не хацім вайны, давайте з Расіяй мірыцца. Бо мы бачылі камунікат, ну яшчэ афіцыйнага такога дакладнага камунікату не было, але там тое, што на што ссылаецца той же самы Reuters, што ёсць ужо прыкладная рэакцыя, што ніякай атакі не было, то бок рэагаваць мы пакуль не будзем і не збіраемся. Ну і па сутнасці, а чым-то рэагаваць. І, канешне, вось у умовах, калі заходняе грамадства, еўрапейскія, і ввогуле не асабліва былі заангажаваныя
у вайну, я кажу пра грамадства ва ўкраіне і скептычна глядзелі на ўсё гэта і неяк дыстансаваліся, то зараз вось гэта ўвесь час пагрозы, якія ўкідваюцца ў прастору, што і Расія можа выкарыстаць ядерную зброю, што Расія можа распачаць вайну, калі мы з ёй не памірымся, трэба там аддаць гэтую Украіну, ахвяраваць ёю, але проста каб мы мелі спокой і мір у наших дамах, навошта нам эскалацыя. І, напэўна, вось гэтыя наратывы, розныя палітыкі, якія падтрымліваюцца, арыентуюцца ці фінансуюцца Расіяй, і альтэрнатыва для Нямецчыны, лева-права радыкалы ў Румыніі, у той же Францыі ды іншых краінах, якія будуць вось намагацца нейкім чынам праз іх Расія выкарыстаць гэтыя наратывы для таго, каб нейкім чынам узмоцніць пазіцыі пацыфістаў і прымірэнцаў з той сітуацыі, якая ўзнікла, і тых, хто баіцца, канешне ж, вось гэтай вайны і пераносу яе на Еўропу. А вось гэтая атака дронаў, яшчэ раз падкрэслю, нават калі умоўна дапусціць, што яны збіліся з курсу, я ў гэта слаба веру, гэта спланаваныя дзеянні. Расія намагаецца такім чынам паказаць сярэднестатыстычнаму еўрапейцу, што вайна можа заўтра не дроны прылятуць, а іскандеры, так што давайце цісніце на свае ўрады, каб яны хутчэй садзеліся за стол перамовы і злілі ўкраіну, каб проста вось вырашыць гэтае пытанне. Фактычна тое, што рабіў Гітлер у 38 і 39 годзе. Два пытанні ад наших гледачоў, каб не было такога, што мы нібыта не звяртаем увагі на наш чат, а мы яго чытаем па магчымасці, безумоўна, бо вы ж разумееце, што мне трэба яшчэ і уважліва слухаць нашага спікера, каб рэагаваць самому на яго тэзісы. Таму так, першае пытанне ад Алексея Салдаткіна. Ён пытаецца, што трэба было б зрабіць на такія правакацыі з боку Масковіі, краіне НАТО, як варта рэагаваць? Ну, сапраўды, Польшча нарэшце, хоць мы ўжо казалі пра ранейшыя залёты, упершыню збівала гэтыя дроны на сваёй тэрыторыі, а не просто там сачыла, куды яны палятуць, дзе яны ўпадуць, ці яшчэ што-небудзь. Але што далей, якая мусіць быць рэакцыя, на ваш погляд? Ведаеце, тут лёгка казаць за краіны НАТО, так, у якіх шмат у чым няма кансэнсусу, і асабліва зараз, калі Трамп спыняе фінансаванне і фінансаванне праграмаў, якія павінны былі б узмоцніць вайсковую здольнасць менавіта краінаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, там на некалькі сотняў мільёнаў даляраў. І на гэты крок еўрапейскія краіны, іншыя сябры НАТО пакуль што ніяк не могуць эфектыўна адрэагаваць. Канешне, самы просты і самы эфектыўны ў гэтым кантэксце рашэння гэта ўзмацненне першага эшелону супрацьпаветранай абароны НАТО на тэрыторыі Украіны, пра тое, што самі украінцы ўжо неаднакротна казалі пра неабходнасць зачыніць неба над Украінай, прынамсі над яе заходняй часткай, дзе ідуць асноўныя камунікацыі з захадам, а неаднакротна Украіна і нават тыя ж самыя натаўскія заходнія спецслужбы папярэджвалі адносна таго, што Расія будзе імкнуцца перарэзаць гэтыя ніткі дастаўкі зброі ва ўкраіну праз Польшчу на ўкраіну, гэтыя ніткі праз Львоў, з Жэшува. І гэта таксама можа быць як бы элементам паказчыкам намераў Расіі. І тое, што казалі шмат якія эксперты заходняй, украінцы, трэба зачыніць неба над Украінай менавіта заходняй часткай, стварыць, каб самалёты НАТО збівалі дроны над тэрыторыяй Украіны, а не чакалі, пакуль яны залятуць у Румынію ці ў Польшчу. Пра гэта гаворка вялася яшчэ з 2022 году, калі
ракета, як кажуць, супрацьпаветранай абароны Украіны збілася з курсу і таксама упала на тэрыторыю Польшчы. Тады ўжо ўздымаліся, як рэагаваць. Ну, вы добра зазначылі, што не Літва, што не Румынія ніколі не збівалі расійскія дроны, як бы гэта і закрывалі вочы на дадзены факт. Тым больш, што ніколі не казалася пра нейкую мэтанакіраваную агрэсію. Вось што можа быць эфектыўным і ў палітычным аспекце, і ў стратэгічным. У палітычным аспекце НАТО паказвае, што яны гатовыя на канфрантацыю з Расіяй, яны гатовыя бараніць свае інтарэсы, яны падтрымліваюць Украіну яе дзейнасць, закрыць мяжу. Ну, але і вы, і я, і слухачы, напэўна, разумеюць, што гэтага, прабачце, у бліжэйшы час, калі ўвогуле калі-небудзь не адбудзецца. НАТО боится, и краіны НАТО боятся эскалации и боятся провокаваць Расію, хотя Расія ўвесь час правакуе. Тое, што мы бачым, гэта нішто іншае, як наўмысная правакацыя з боку Расіі і як бы ацэнка, як далёка яны могуць зайсці. Ну, вось Расія размесціла тактычную ядерную зброю ў Беларусь. Як адрэагавала НАТО? Па сутнасці ніяк. Ну, занепакоенасць выказала. Ну, так, былі заявы адносна таго, што Расія размесціць стратэгічнае ядернае ўзбраенне на тэрыторыі Беларусі, гэтыя арэшнікі, так? Якая рэакцыя НАТО? Па сутнасці ніякай, калі мы кажам пра забеспячэнне, павышэнне ўзроўню забеспячэння бяспекі той же Літвы, Польшчы, Латвіі, будуюцца расійскія базы, разбудоўваецца расійская інфраструктура вайсковая на тэрыторыі Беларусі. Якая рэакцыя НАТО? Ну, па сутнасці агульна ніякай, ну, акрамя таго, што вось Польшча заявіла пра тое, што будзе зачыняць межы з Беларусі. І такім чынам Расія дасягае сваіх мэтаў стратэгічных. Яно паказвае, яно дэманструе, што НАТО, нягледзячы на тое, што ўжо па афіцыйных дадзеных у збіцці дрона удзельнічала інтэрнацыянальныя там сілы, і Нідерланды, і французы у збіцці дронаў, і адпаведна камунікацыя адбывалася. Гэта, ну, актыўная супраца, але галоўнае ж не дапусціць таго, каб дроны, ракеты ляцелі ў прастору, але ўжо не дзейнічаць па факце, калі яны ўжо маніўруюць у прасторы з невядома якой шкодай, бо шкода нанесена ў тым сэнсе, што прыйшлося зачыніць аэрапорты, так, 3, у тым ліку і аэрапорт Шапена, цэнтральны аэрапорт. І вось такімі правакацыямі проста можна, як паспяхова дзейнічалі украінцы ў Расіі, так, калі там і Домодедова, і Шапена зачынялася, калі дроны ўваходзілі ў прастору Маскоўскай вобласці. І такімі ж правакацыямі можна проста стварыць крызісную сітуацыю камунікацыі, крызісную сітуацыю ў гаспадарцы, паралізаваць проста дзейнасць, бо гэтыя пагрозы будуць інтэнсіўнымі. Іх трэба дзейнічаць дзеля прафілактыкі проста, я кажу, па стварэнню, перш за ўсё, вось гэтага першага эшалону СПА на тэрыторыі заходняй Украіны. Ну і пытанне ў працяг ад гледача пад нікам Гары Дэвідсон. Ён пытаецца: Наўродскі, прэзідэнт Польшчы, сказаў, што Беларусь гэта агрэсіўны партнёр Расіі, і хаця не такі магутны, але па яго словах ад Беларусі можна чакаць агрэсіі. Ці сапраўды, пытаецца Гары, Польшча чакае нападу Беларусі, ну ці з Беларусі? Такія, на жаль, інфармацыі, яны з'яўляюцца у нарацыях, у тым ліку і польскіх палітыкаў, што вось знову гэты сувалкскі перашэек. Зусім недавно, хіба у мінулым тыдні, нібы польскі эксперт напісаў пра тое, што з Беларусі, з удзелам Беларусі будзе напад на сувалкскі перашэек у 2027 годзе. То бок першы напад ужо быў у 20
23-м годзе, потым 24-м, вось зараз 25-й, вось зараз ўжо нібы будзе казалі про тое, што вучэнне захад выкарыстаюць дзеля таго, каб напасць на Польшчу і Літву і прабіць Сувалкскі перашэек. Ну і вось зараз ужо 27-й год. Канешне, гэта можна добра выкарыстоўваць у азнову павышэння ўзроўня страху, замест таго, каб казаць, што нешта там рыхтуецца, так зрабіце так, у сэнсе узмоцніце так абарону, щоб там нават думкі пра магчымасці прабіцця нейкага там карыдору у Расіі не было. Расія ўвесь час, канешне, маніпулюе і страшыць гэтымі наратывамі і Польшчу, і Літву, і еўрапейскія краіны знову дзеля чаго? Дзеля таго, каб забяспечыць неабходны псіхалагічны стан у заходніх грамадстваў, дзеля таго, каб трэба хутчэй перамовы весці, мір заключаць, каб не было вось гэтых страхаў адносна таго, што не сёння-заўтра Расія з Беларусі праб'е там Сувалскі калідор. Гэта першы момант. Другі момант. Беларусь самастойна, і гэта трэба разумець, не ў стане ні з кім ваяваць і не ў стане самастойна на кагосьці напасць. Нейкія рэальныя пагрозы з тэрыторыі Беларусі будуць толькі ў тым выпадку, калі, першае, Беларусь будзе цалкам інтэгравана ў расійскую прастору, эканамічную, палітычную, стратэгічную. Другое, калі беларускае войска стане інтэгральнай часткай расійскага, то бок яна стане па факце расійскім саюзным войскам, і калі камандаванне будзе у руках не тое, што там нейкае умоўнае, а рэальнае ў руках Масквы, і беларускія вайскоўцы будуць прымаць загады расійскіх афіцэраў, і камандаванне цалкам будзе расійскае. І трэцяе, калі тут, на тэрыторыі Беларусі, з'явіцца такі вайсковы кантынгент, які можна па лічбам, па тэхнічным, тэхналагічным забеспячэнні параўнаць з той групоўкай, якая была выкарыстана для агрэсіі супраць Украіны ў 22-м годзе. Пакуль што на сённяшні дзень такіх працэсаў мы не назіраем, хаця памкненні Расіі ў гэтым, канешне ж, будуць. Таму нейкім чынам, не гледзячы на, зразумела, сатэлітарнасць беларускіх уладаў і пра расійскасць у некаторых дзеяннях і ступенях Лукашенка, дэманізаваць Беларусь як нейкую асобную пагрозу і выкарыстоўваць гэта ва ўнутраных наратывах, на маю думку, не вельмі добра. Это небяспечна ў тым сэнсе, што гэта таксама перакідаецца на адносіны да беларусаў. Бо ўрэшце рэшт, калі Беларусь разглядаецца і народ як нейкі саюзнік расійскай агрэсіі і пагрозы для Еўропы, ну, то тады можна таксама ставіць знак пытання ў дачыненні да тых, хто знаходзіцца за мяжой, тым больш, што мы бачым, што ўвесь час узнікаюць скандалы, інфармацыя адносна дзеянні беларускіх лукашэнкаўскіх спецслужб у апазіцыі і выкарыстанні апазіцыі нейкіх там мігрантаў для рэалізацыі агентурнай дзеянні. Таму у такой крытычнай сітуацыі, калі сам збольшага беларускі народ не з'яўляецца ні антыпольскім, ні антызаходнім, усё ж такі ствараць вобраз ворага з грамадства, якое не варожае, мне падаецца недалёкасяжным і небяспечным. Ну і вось у працяг гэтай тэмы і магчымага задзейнічання ў розныя правакацыі ці агрэсіўныя дзеянні супраць краінаў захада Беларусі сёння была пэўная рэакцыя з беларускага боку. Не, як это можна было чакаць, што галоўны абазнаны геапалітык нашай галактыкі Лукашенко выкажацца з гэтай нагоды, пакуль ён усё, што зрабіў, гэта павіншаваў заспявачку расійскую доліну з днём народжанняў. Але выйшаў кіраўнік генштаба беларускага Муравейка, якога, дарэчы, нездарма з такім называлі да гэтага Муравейка Сувалскі.
і які зараз не стаў пагражаць сувалскім калідорам, а заявіў про тое, што оказывается была падчас гэтай начной атаки расійскіх дронаў на Украіне у кантакце пастаянным беларускія вайскоўцы і іх калегі як з Польшчы, так і з Літвы. Тэзісы. Найперш ён сказаў, што падчас узаемнага абмену атакамі паміж РФ і Украінай частка беспілотных летальных апаратаў збілась з курса. Ну, гэта тут ужо не нейкія невядомыя аднекуль узятыя адкуль там прыляцеўшыя дроны, а канкрэтна расійскія альбо украінскія, што першае. Ну і другое, з 23:00 Беларусь абменьвалася інфармацыяй пра паветранай сітуацыі з Польшчай і Літоўскай рэспублікай і папярэджвала іх аб набліжэнні да іх межаў вось гэтых неапазнаных ужо ізноўку БПЛА. Ну і што дазволіла польскаму боку падняць вынішчальнікамі і збіць гэтыя БПЛА. Ну тут уратавалі Польшу. Таксама ж была інфармацыя, што яны Беларусь збівала. Да, і што збівалі таксама. Праўда, калі глядзець тую мапу інтэрактыўную руху дронаў, то нешта не бачна ніводнага дрона, след якога згубіўся на тэрыторыі Беларусі, ўсе і паляцелі далей. Ну, але пра што гэта сведчыць, вось гэтыя заявы Муравейкі? Пакуль што даваць нейкую такую канчатковую ацэнку гэтаму заўчасна, варта пачакаць афіцыйнага камунікату з боку Міністэрства абароны Польшчы і Літвы, ці сапраўды гэта было. Бо было не было, але самі такія заявы гэта спроба саскачыць. Гэта спроба даэскалаваць сітуацыю, асабліва зараз, калі ўзровень напружанасці узрастае, што Беларусі могуць таксама нібы абвініць у тым, што яна удзельнічала ў акце спланаваным агрэсіі супраць Польшчы і Літвы. Это паказаць, задэклараваць жэст добрай волі, што мы ў супрацы з краінамі НАТО і што мы дбаем нібы о супольную бяспеку і не жадаем павышэння ўзроўню канфрантацыі і канфліктнасці, асабліва зараз, калі вось заяўлена пра тое, што будзе зачынена мяжа і невядома, ці яна ўвогуле будзе адчынена з Беларусю. У тым ліку для транспартных грузаў і для цягнікоў, перш за ўсё тых, якія ідуць па так званым новым ядвабным шляху, так, з Кітая ў Еўропу і з Еўропы ў Кітай. Для Беларусі гэта і для рэжыму даволі небяспечна, бо это выкарыстанне гэтай артэрыі таксама мае, хаця і невялікія, але ўсё ж такі важныя дывідэнды і палітычныя і эканамічныя. Яна можа дэклараваць, што яна ёсць партнерам Кітая. Калі мяжа будзе зачынена, то стратэгічная эканамічная важнасць Беларусі для Кітая ўвогуле будзе мінімальнай. І сэнсу тады Кітаю разлакоўваць, змяшчаць свае нейкія актывы ў Беларусі не будзе. І, канешне, потым гэта можна выкарыстаць таксама для ўнутранай прапаганды і нарацыі, у тым сэнсе, што прапагандысты на ўсіх каналах будуць вяшчаць. Вось паглядзіце, мы тут з добрымі намерамі да Польшчы нейкім чынам камунікуем, а тут нам зачыняюць межу, лічаць нас ворагам. Ну, тады і нам нічога не застаецца, як яшчэ больш мілітарызаваць Беларусь, узмацняць абароназдольнасць, ствараць нейкія дадатковыя базы вайсковыя на мяжы з Польшчай і Літвой і рыхтавацца да вайны, бо менавіта з таго боку мы атрымоўваем ось такія небяспечныя сігналы. Таму я і лічу, што вельмі важна у гэтым кантэксце, каб Польшча і Літва пацвердзілі факт такой камунікацыі, і калі ён сапраўды адбыўся, выкарыстаць гэта дзеля ўсё ж такі змяншэння напружанасці паміж двума бакамі і выкарыстанне гэтай сітуацыі ўсё ж такі для хаця б мінімальнага дыялогу, для паляпшэння адносінаў, у тым ліку і ў пытаннях гуманітарных. Бо калі эскалацыя будзе нарастаць, гэта вельмі важна зразумець, калі цалкам мяжа будзе зачынена,
спыняцца кантакты, бо логіка вельмі простая. Калі мяжа зачынена, гэта па сутнасці ўжо гібридны ці не гібридны, але акт вось такой мілітарызацыі, пасля чаго можна чакаць і спыненне дыпламатычных цалкам адносінаў. Гэта будзе спрыяць ізаляцыі абсалютнай Беларусі. Пры гэтым хацеў бы зазначыць, што нягледзячы нават на гэтую атаку і на вайну, рух з Калінінградам не перарваны, і цягнікі транзітныя, у тым ліку грузавыя, ідуць праз тэрыторыю Літвы спакойна, у Калінінград ці Каралевец. Калі верыць афіцыйнай версіі, што это звязана з вучэннямі Захад-2025, то зразумела, чаму гэта мяжа, а не калінінградская, там жа вучэнняў няма. Разам з, як жа, все роўна, калі мы кажам пра магчымыя правакацыі, то гэта ж не што думаеце, што калі з тэрыторыі Беларусі будуць нейкія правакацыі, то з тэрыторыі Калінінграда не будзе гэтых правакацый. Ці гэта ввогуле іншая краіна? Асабліва, калі вось мы кажам пра дроны і гэту запланаваную атаку. То бок, нейкія радыкальныя дзеянні ў дачыненні да ворага рэальнага, ні Літва, ні Польшча нейкім чынам не ўводзяць, не зачыняюць межы, і шмат беларусаў, тым ліку, наколькі я ведаю, вось выкарыстоўваюць дадзены факт для таго, каб трапіць у еўразвяз. А вось з Беларусю цалкам мяжу зачыніць. Так, гэта адзін камунікат кажа пра прэм'ер-міністра Польшчы Дональда Туска, сведчыць пра тое, што толькі на час вучэнняў, хаця таксама не лагічна. Не факт, не. Але ўжо сказалі, што... Іншы быў камунікат, што гэта мяжа не будзе адкрытая, пакуль з тэрыторыі... Пакуль не будзе 100% упэўненасці, што... Вось гэта, на маю думку, абсалютна недарэчнае дзеянне, бо ёсць Каралевец, Калінінград, так, ёсць агрэсія Расіі, а усе праблемы і эфекты спадаюць на Беларусь, што таксама стварае добрыя умовы для далейшай экспансіі Расіі і яе узмоцненай каланізацыі нашай краіны. Мы працягнем гэтую тэму. Я просто хочу, можа быть, трошечку ў бок, хаця ўсё адно у звязку з гэтай тэмай з закрыцця мяжы. Але як вы лічыце, ці была магчымасць у дэмакратычных сілаў, прычым у шырокім разуменні іх, гэта пачынаючы там з офіса, кабінета, але і іншых ініцыятыў, тая ж самай вольнай Беларусі, там іншых структураў, там ці рухаў, ці каго-небудзь, асабліва тых, хто знаходзіцца ў Польшчы, нейкім чынам данесці наша беларускае бачанне пэўнай нелагічнасці тут там ці нейкай пэўнай пагрозы ў звязку з гэтым закрыццём мяжы. Ведаеце, нейкага супольнага дзеяння ў гэтым кантэксце ніколі не было, і былі абсалютна розныя наратывы, як у пытанні з палітычнымі зняволенымі, як ёсць той кірунак, які кажа пра неабходнасць дыялогу ў гуманітарным пытанні і вызваленні палітычных вязняў, а ёсць вось гэты абсалютна бетонны накірунак толькі санкцыі. Толькі санкцыі, толькі ціск, і гэты ціск вызваліць усіх палітычных вязняў. Ніякіх перамоваў, пакуль не будзе вызвалены апошні палітычны вязень. І зразумела, што вось гэты радыкальны камунікат татальнага ціску, ён ідзе з офісу і кабінету. Гэта іх асноўная ідэалагічная праграма, якая прадстаўляецца на ўсіх узроўнях. Санкцыі, ізаляцыя, санкцыі, ізаляцыя. Іншыя камунікаты, нягледзячы на тое, што яны высылаюцца і з вольнай Беларусі, у пісьмовым выглядзе, і ў вусным, і з боку іншых структур, якія вось задзейснены ў развіцці вось гэтага гуманітарнага кругу на фоне вось афіцыйна прызнаных з пункту гледжання Захаду прадстаўніцтва апазіцыйных структур і беларускага грамадства, бо яны ж успрымаюцца не толькі як прадстаўніцтва апазіцыі, але голас беларускага грамадства. Яны кажуць, што над імя беларускага грамадства, то бок камунікуюць як, што гэта самі беларусы ж
відавочна жадаюць, каб вось была ізаляцыя і санкцыі, то, канешне, яны ўспрымаюць перш за ўсё вось гэтыя нарацыі з пункту гледжання ані кабінету, ані НАУ, ані офісу ніколі не гучала вось такой, асабліва ў кулуарных. Тое, што яны кажуць праз свае тэлеграм-каналы ў публічнасць для беларускай супольнасці, што мы тут таксама не выключаем гуманітарнага нібы трэку і дэізаляцыі Беларусі, гэта зусім іншае на параўнанні з тым, што кажацца ў размовах і даносіцца да палітыкаў еўрапейскіх. Таму камунікаты альтэрнатыўныя, нават у СМІ, нават там праз розныя медыяльныя каналы, яны блакуюцца, либо просто скідваюцца на абочыну вось гэтых шматстаронных камунікацый. І, як мы бачым, наши заходнія калегі і партнёры ўспрымаюць толькі адзін дамінуючы камунікат, што, канешне, і прыводзіць да такой і прывяло да такой сітуацыі. Але спадар Павел, ўсё ж таки канкрэтна да вось гэтай сітуацыі, таму што нават Латушка учора выступаў і казаў пра тое, што гэта дрэнна для беларусаў закрыццё прынамсі пасажырскіх перавозкаў. І вы заўсёды, Зенон Станіславович на гэтым тэзісе стаялі. Але умоўна кажучы, вот зараз нібыта паразуменне ёсць, але пачуюць палякі ці не, а ўсё ж таки нацыянальныя інтарэсы. Відавочна рашэнне прынятае, яны не будуць сыходзіць са сваіх інтарэсаў і падыходаў, як гэта ўвесь час падыходзілі літоўцы. Хаця не ведаю, якую там ролю ў гэтым усім працэсе гуляў офіс Ціхановскай, але нейкіх, я так думаю, дзеянняў скіраваных на ўсё ж такі дэрадыкалізацыю такіх падыходаў былі недастатковыя. А іншыя спробы камунікацыі просто перасекаліся, закрываліся і магчымасці такія абмяжоўваліся. Я так лічу, што часткова вось такія крокі, гэта вынік складанасці ўнутранай польскай палітыкі, даволі крытычных ацэнак у дачыненні да ўраду Туска у пытаннях эфектыўнасці, неэфектыўнасці палітыкі па бяспецы, радыкалізацыя, у тым ліку часткі грамадства пра неабходнасць такіх больш важкіх дзеянняў. І каб кампенсаваць вось гэтую неўстойлівасць, урад жадае прадэманстраваць сілу і эфектыўнасць перш за ўсё для унутраных патрэб палітычных. Яшчэ раз кажу, што рэальных, сыходзячы з таго, што мы бачым і ацэньваем па вучэннях, пагрозаў для Польшчы ці для краінаў НАТО пакуль што няма. Так, і тым больш, калі былі б гэтыя рэальныя пагрозы, так, вось мілітарызацыя, выкарыстанне дронаў, падрыхтоўка, закрыццё мяжы не шмат дало. Калі б мы ўжо былі б упэўнены, што гэта ёсць, тады так, па сутнасці перарывання адносінаў, камунікацыю, падрыхтоўка да вайны. Але гэтага ж мы не назіраем. І дронам гэта не перашкаджае пералятаць мяжу з Польшчы. Таму, канешне, іншая таксама прычына, з якой мы ўжо сутыкаемся, чаму адбываецца ўжо такое дыстансаванне нават у пытаннях бяспекі і камунікацыі з апазіцыяй, узрастае недавер да апазіцыйных структур, да і асобна кабінету, да офіса з розных прычын, з прычынаў скандалу, з прычыны тых падзеяў, якія мы назіралі, і Мельнікава, і Котаў, і думаю, што фарміруецца такое даволі асцярожныя адносіны да апазіцыі, і мы будзем назіраць усцяж дыстансавання у дачыненнях з апазіцыяй, нягледзячы на нейкія там дэкларацыі, фінансавую дапамогу у пытаннях бяспекі, у пытаннях палітычных. Апазіцыя тут ужо ніякай ролі гуляць не будзе. Навіна, якая толькі што прыйшла, але гэта працяг навіны, правда, ўжо тут не з дронамі звязаная, але чарговы скандал, у які замешаныя спецслужбы лукашэнкаўскія. Стала вядома, што
аб'яўлены персонай нон-грата супрацоўнік пасольства Беларусі у Кішынёве. Ну і будзе ён высланы з Малдовы. Про это паведамляе агентство ІПН. Як мы ведаем, ужо раней аб'яўлены персонай нон-грата супрацоўнік пасольства Беларусі ў Чэхіі, у Польшчы. Таксама мы уже чулі про гэтую шпіёнскую сетку, якую зарганізавалі, прычым КДБ лукашэнкаўская, што нечакана, што цэлую сетку, і прычым даволі высокіх таких людзей былі ў яе задзейнічаны. Гэта што? Гэта тыповая савецкая практыка, калі амбасады становяцца інструментам шпіёнскай дзейнасці, сабатажу і выклікам для краінаў, супраць якіх яны вядуць. Расія ці Савецкі Саюз вядзе гібридную вайну. Гэта ўжо пачалося нават не пры Сталіне, а яшчэ пры Камінтэрне, так, калі амбасады выкарыстоўваліся як інструмент выведкі. Я не думаю, што гэтай аперацыі самастойна арганізаваны КДБ, хутчэй за ўсё ўжо мы бачым і не здарма мы назіралі ўсе гэтыя візіты і Нарышкіна, і паседжанні сумесныя СВР і КДБ. Адбылася ўжо хіба інтэграцыя ў дзеянні вось гэтай знешняй выведкі, і Беларусь сталася ўжо інструментам СВР і выкарыстоўваецца актыўна, як і беларускія амбасады, бо трэба ж разумець, што дзеянні расійскіх амбасадараў, напрыклад, у Польшчы максімальна абмежаваныя. Кансуляты зачыненыя ў Гданьску былі, там у іншых гарадах Польшчы. Ну, Беларусь, канешне, становіцца такой форткай, якой будзе Расія выкарыстоўваць, і гэта для дыпламатычных стасункаў паміж Беларусю і еўрапейскімі краінамі адаб'ецца вельмі негатыўна. Па сутнасці, гэта можа прывесці да таго, што амбасады, яны і так ужо амаль ніякай функцыі не выконваюць. Пасля заяваў Лукашенка, што ніякіх паслугаў кансуляты ўжо не амбасады даваць не будуць, што выдаюць толькі візы для тых, хто жадае паехаць у Беларусь, але такіх людзей будзе ўсё менш і менш. Я думаю, што гэта можа прывесці ўвогуле да мінімалізацыі нават дыпламатычных адносінаў, што яшчэ і больш падарюе суб'ектнасць і міжнародную і палітычную суб'ектнасць нашай краіны. І ўрэшце рэшт, не ведаю, можна зараз фантазаваць, што міт Беларусі будзе цалкам перанесены, гэта было ў Маскву у савецкія часы. Я хотел бы все ж таки, ці не падаецца вам, что ну неяк вельмі, як это кажуць, кучна пайшло. Ладно, вучэнні Захад 2025, про іх ведалі даўно, іх абмяркоўвалі, гэта планы і гэта ўсё ёсць, але вакол гэтых вучэнняў фактычна адначасова адбываецца і затрыманне польскага ксяндза КДБ, і гэты шпіёнскі скандал, дзе таксама спецслужбы лукашэнкаўскія задзейнічаны, і гэтыя атака дронаў. Усё вось гэта ну, так супала, ці гэта адмысловая эскалацыя? Я думаю, што гэта, як часта называюць, працэс агульнай сістэмных дэструктыўных дзеянняў з боку Расіі, у тым ліку з выкарыстаннем Беларусі супраць Захаду. Гэта гібридная вайна, і такія дзеянні яны былі заўсёды. Толькі што актыўнасць выяўлення шпіёнскіх сеткаў, рознага кшталту скандалы апошнім часам сталі больш інтэнсіўнымі. Ну, напрыклад, пасля пачатку другой вайны раптоўна аказалася, у Нідерландах выкрылі цэлую сетку дзеяння ГУР ГРУ расійскага, у Чэхіі, аказваецца, дзейнічала сетка ГРУ і знешняй выведкі Расіі. То бок мы маем дачыненне ўжо хутчэй з больш вострай рэакцыяй і прэвентыўных дзеянняў з боку еўрапейскіх спецслужб і асобных краінаў, якія пачынаюць разумець, адкуль ідуць пагрозы, і больш уважліва адсочваць такія дзеянні.
Таму гэта хутчэй не супадзенне, гэта вось такі працэс, які раскладзены па часе, бо гэтыя дзеянні яны былі і да 22 году. Расія да гэтага рыхтавалася, Захад да гэтага не рыхтаваўся. І 22 год не тое, што адбывалася ў пытаннях інфармацыйнай бяспекі, у пытаннях бяспекі па пытаннях контрвыведкі, толькі пасля 22 году усе гэтыя структуры службы пачалі актывізавацца. Але паглядзіце, расійская дыаспара, што яна робіць і рабіла нават пасля таго, як пачалася вайна, і ладзяць мітынгі, ладзяць шэсці з гэтымі сцягамі, і там можам паўтарыць пра Берлін на антыукраінскія правакацыі. Гэта ж усё нікуды не дзелася. І тое, з чым мы маем дачыненне выяўленнем, гэта толькі кропля ў моры. Бо інтэнсіўных сістэмных дзеянняў, перш за ўсё скіраваных на рускую дыаспару, па сутнасці не вядзецца і ніколі не вялося. А адтуль ідуць, бо яны інтэграваныя ў тое ж самае нямецкае, французскае ці іспанскае грамадства ўжо даўно і выкарыстоўваецца актыўна як і для правядзення там нейкіх патрэбных наратываў, так і для збору інфармацыі. Напрыклад, з майго досведу, з таго, што я ведаю, у той жа Францыі, у той жа Нямецчыне, у той жа Іспаніі расійскія каналы прапагандысцкія як працавалі, так і працуюць. Ідзе вайна 3,5 гады. А расійская прапаганда, па сутнасці, вось адкрыта там распаўсюджваецца праз розныя сеткі і нават не блакуюцца старонкі інтэрнэт, якія заблакаваны тут у Польшчы і ў Літве. Можна спакойна там чытаць расійскія навіны, уваходзіць на розныя расійскія афіцыйныя прапагандысцкія старонкі. Да, дарэчы, вось сённяшняя сітуацыя вельмі добра гэта пацвердзіла, таму што пачаліся закіды, прычым на польскай мове, але відавочна, што гэта нейкая фабрыкі троляў расійскія, найхутчэй, можа і лукашэнкаўскія, якія даводзяць, што гэта віна Украіны. Так. Гэта іх рэбы збілі гэтыя вот... Дакладна, то бок яны вельмі добра адсочваюць рэакцыю, настроі і намагаюцца гэта выкарыстоўваць, і гэта ўжо адчувалася на весну перад прэзідэнцкай кампаніяй, вось гэтыя нарацыі. Канешне, ёсць яшчэ і карысныя ідыёты ў саміх жа гэтых грамадствах. Хаця зараз мы бачым узмацненне дзеянняў, звязаных з пытаннямі бяспекі, але трэба разумець, што на працягу 30 год і нават на працягу меней гэтая сетка, якая будавалася ў савецкія часы, а потым ужо ў перыяд такой умоўнай адлігі, яна нікуды не дзелася, але небяспечна для Беларусі, перш за ўсё, як для краіны, гэта тое, што лукашэнкаўскія спецслужбы сталі выкарыстоўвацца для рэалізацыі такіх аперацый, што, безумоўна, адаб'ецца на краіне. І таксама гэта сведчанне інтэграцыі спецслужбаў з Расіяй і падпарадкаванне іх расійскім інтарэсам. Усё ж таки, давайте я на заканчэнне хацеў бы вярнуцца да гэтай заявы Муравейка, якая, як піша, да прыкладу, Ігор Тышкевіч, сведчыць пра тое, што у Мінску зразумелі, што іх могуць уцягнуць у гэтую эскалацыю, а яны гэтага па вялікаму рахунку глыбіннага ўцягвання туды не хочуць, і яны спрабуюць ад этого дыстанцыянавацца такімі вот заявамі пра нейкую там супрацу, пра нейкую там узаемадапамогу, калі разуменне гэта прыйшло, калі дыстанцаванне хочуць, калі хочуць наладзіць нейкія кантакты з Захадам і нават з той жа Польшчай, якую так ненавідзяць усе гэтыя лукашысты, то ці не варта сапраўды тады чакаць, што нейкія зрухі будуць там, я не ведаю, Пачобута вызваляць, там нейкія яшчэ там рашэнні будуць прынятыя. Мы зараз на такім даволі моцным завастрэнню адносінаў і з закрыццём мяжы, з гэтымі дронамі, і адзіны як з гэтай сітуацыі выйсці, гэта наладзіць рэальна нейкую камунікацыю паміж
Менскам і Варшавай і нават Вільнюсам у пытаннях вось гэтай бяспекі, бо ніхто, калі мы пагаджаемся з фактам, што для Лукашенка вайна гэта не абсалютна не ў інтарэсах і што ён жадае ўсё ж такі нейкім чынам не быць уцягнутым, то так, ну трэба тады зладзіць гэтую камунікацыю, но мы не бачым нейкіх крокаў ні з таго, ні з беларускага лукашэнкаўскага боку. Не думаю, што Лукашенко можа зрабіць першы крок, нават выпусціць затрыманага монаха, бо гэта правакацыя абсалютна з пункту гледжання ось такога рацыянальнага падыходу. Мы не хацім быць уцягнуты ў вайну, якраз такі стварае, асабліва перад вучэннямі, калі на захадзе ўсё тут хадуном ходзіць, усе баяцца нейкіх правакацый. Гэты арышт, гэта якраз такі падпітка вось гэтай эскалацыі дае Польшчы права, так, нават закрываць межы, узмацняць вайсковую прысутнасць на мяжы. Пытанне, навошта вы гэта зрабілі? І ці вы рэчы узмацняе прысутнасць Польша на беларускай мяжы, вот пашлі калоны вайсковай тэхнікі. І ці гэта вы рабілі? Ці гэта пры ўдзеле расійскіх спецслужбаў зладжана правакацыя была? Я ўпэўнены, што маглі і дакументы гэтыя падсунуць нейкія, як я не уяўляю сабе, ксёндз там заляцеў у Міністэрства абароны, выкраў схаваныя там планы стратэгічныя. Ну гэта ж абсурд. Так, безумоўна, як гэта было ў 30-е гады, калі з пісьменнікаў, з ксяндзоў, са святароў рабілі шпіёнаў дэфензівы польскай ці японскай выведкі. Абсалютна ось тая ж самая калька. Пытанне, навошта? Я яшчэ здзіўляюся, як не фігураваў у гэтым фільме баевіке там камень фальшывы. Так. Вось навошта? Ну, зразумела, што гэта правакацыя. Так і адмыслова зладжаная. І што вы пасля гэтага хаціце, што нехта пайшоў на камунікацыю у такіх умовах, а калі зараз яго выпусціць і сказаць, ну мы памыліліся, ну я не ведаю, Лукашенко, яго атачэнне ніколі гэтага не зробіць. Яны ж будуць паказваць, што мы правы, будуць выбіваць прызнанні з польскага ксяндза, як жа там з гэтай сітуацыі выйсці. І вось гэтыя глупствы, якія, ну, тут нават гэтае слова не да месяца ў тым сэнсе, што ўсё, што робяць там гэтыя ўлады, гэта абсалютна па факце ідыятызм, бо інакш яны ніяк не могуць рэагаваць. Канешне, гэта ўсё ўзбуджае абсалютна негатыўную рэакцыю, сведчанне, пацверджанне таго, што ніякай там добрай волі, нягледзячы на заявы Муравейка, няма. Бо калі вы напярэдадні вучэнняў робіце арышты польскага грамадзяніна, не тое, што там проста беларуса затрымалі, а менавіта польскага грамадзяніна, польскага святара, то бок каталікі, не святара, а монаха, гэта ўжо адбіваецца на беларускім касцёле, які будзе павінен, з якога будуць ствараць вобраз там варожай сеткі, то гэта робіцца з канкрэтнай прычыны узмацнення і эскалацыі. І тут ужо гэтыя заявы, канешне, былі яны, не былі, сур'ёзна ўспрымаць ніхто не будзе, бо ёсць разуменне, што гэтая напружанасць, яна будзе так ці інакш узрастаць. Як з гэтай сітуацыі выйсці? Вось, ну, адзінае, што прынамсі вызваліць гэтага польскага... Роля таварыша Сі ў гэтай сітуацыі? Не, ён будзе назіраць, як будзе гэтая бойка развівацца. Канешне, ён мог бы паўплываць на Лукашенка, каб той выпусціў хаця б Гавала, так, калі Гжэгаша Гавала, і нейкім чынам сітуацыю гэтую спрасціць, бо, канешне, перакрыццё мяжы і на неадпаведны час гэта праблема для кітайскай экспансіі эканамічнай і палітычнай. Усё ж такі яны б хацелі захаваць гэтыя калідоры нават не для эканамічнага зараз вось прыбытку і прысутнасці, а перш за ўсё для далейшай экспансіі ў Еўропе з выкарыстаннем Беларусі. Яны знойдуць іншыя шляхі, гэта не праблема. Ну, але
канешне вось рэакцыя Пекіна ў гэтай сітуацыі яна будзе паказальнай у тым сэнсе, што калі Кітай зацікаўлены ў эскалацыі прасоўванні вось гэтага наратыву новага падзелу свету і глобальнага кіравання, то ён ніяк не будзе ўмешвацца у гэтую сітуацыю, бо якраз будзе зацікаўлены ў пашырэнні канфрантацыі і пошуку іншых механізмаў уплыву. Калі ўсё ж такі эканамічныя інтарэсы Китая будуць пераважаць над геапалітычнымі, ён, канешне, можа патэлефанаваць Лукашенка і прынамсі папрасіць выпусціць ці нейкім чынам дээскалаваць сітуацыю ў адносінах з Польшчай. Але тут таксама вельмі важна, перш за ўсё для Лукашенка у сітуацыі такой узмоцненай канфрантацыі не паказаць сваю слабасць, бо калі пад ціскам і таго боку і польскага ва ўмовах закрыцця межаў ён пайдзе на саступкі, гэта дасць магчымасць у тым ліку палякам разважаць наступным чынам, што пад ціскам мы можам дасягнуць іншых мэтаў, напрыклад, спынення міграцыйных атакаў, вызвалення Андрэя Пачобута, то мы тады ультыматыўна не будзем адкрываць межы, пакуль не, бо зразумеюць эфектыўнасць дадзенага кроку, бо пакуль не будзе дээскалацыі ў мігранцкім крызісе, пакуль не будзе выпушчаны Андрэй Пачобут. А для Лукашенка, канешне, праяўленне слабасці у дадзеным кантэксце небяспечна. Ён будзе дэманстраваць, што ён бетонны, што ні на якія там саступкі пад пагрозамі не пойдзе. Ён будзе чакаць якраз такі праяўленне слабасці з таго боку. Але той факт, што гэта не было зроблена і ёсць мэтанакіраваная эскалацыя сітуацыі, сведчыць пра тое, што якраз такі ў дадзеным працэсе зацікаўлена Расія. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю сустрэчу. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Подписывайтеся на тэлеграм-канал спадара Павла Усава. Актыўна каментуе ён там усе падзеі апошнія, так што сачыце. Ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё і наш новы YouTube канал Навокал. Ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропускаць наши стрымы і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы, жыве Беларусь.